Вітанкі, сябры! З вами Андрей Хаданович. Часам вы наракаеце, што на нашым канале бракуе сучаснай актуальнай літаратуры. Ёсць класіка, ёсць пераклады, а дзе тыя людзі, якія пішуць вось проста зараз і чые кніжкі адлюстроўваюць наш сённяшні свет. Дзякую вам за такія каментары. Вы хацелі, вы маеце. Сёння гаворым пра аднаго з самых таленавітых і самых вядомых беларускіх паэтаў, пра Сергея Прылуцкага. Сергей не толькі таленавіты і вядомы, Сергей яшчэ добры сімвал таго, што адбываецца сёння з намі. Нашай вандроўнай беспрытульнасці, але і адкрытасці свету. Мяркуйце самі, беларускі паэт і украінскі грамадзянін. Аўтар, які выдаваў свае кнігі ў 4 краінах, але кожнага разу рабіў гэта па-беларуску. Стоп, скажуць спецыялісты, як жа па-беларуску, калі ён піша яшчэ і на трасянцы. Так, гэта творца, які пераходзіць моўныя і літаратурныя межы. Гэта аўтар, які дасканала ведае, як паляваць на творчую свабоду на тэрыторыі, дзе гэтай свабоды бракуе. Таму ў яго ёсць кнігі, што зведалі цэнзуру, таму ў яго ёсць сам выдат і ёсць там выдат. Самапальнае партызанскае выданне і кнігі ў эміграцыйных выдавецтвах. Ёсць у яго ўрэшце рэшт і літаратурныя містыфікацыі. Так Сергей Прылуцкі пабываў паўночна-карэйскім паэтам, а таксама як доктар Джекіл раз-пораз выпускае на паверхню свайго містера Хайда, сірошку, пістончыка ці проста пістона. Творца, які можа быць вельмі правакатыўным і хуліганскім, і аўтар, які можа быць вельмі сур'ёзным, шчырым і пранізлівым. Ёсць спакуса сказаць, што Сергей Прылуцкі можа ў паэзіі ўсё. А фармальнай нагодай для гэтай размовы ёсць выхад адразу 2 кніжак Прылуцкага. Яны з'явіліся цягам апошніх пару месяцаў, вельмі розныя і вельмі падобныя. Адна у Польшчы, у недаўна паўсталым выдавецтве «Мяне няма», другая у Берліне, у Нямецчыне, у серыі «Хохрот Мінск». Маю пад рукой кнігу, якую большасць з вас яшчэ не бачыла, бо яна з'явілася ў Кіеве яшчэ да поўнамаштабнай вайны, але пасля 20-го і таго, што пачало адбівацца з намі. Эўрыдыка не азіраецца. Кніга пра нашыя пратэсты і лютыя рэпрэсіі супраць іх. А самы свежы зборнік «Нічога не страшнага» пра вайну, якая прыйшла ва ўкраіну. Бо апошнія гады Сергей Прылуцкі жыве ў Бучы з усімі наступствамі для лёсу і творчасці. Вось жа пазнаёмлю вас з гэтымі кнігамі, але спярша некалькімі штрыхамі намалюю, так бы мовіць, творчы партрэт. Сергей Прылуцкі, ён жа пістончык. Давайте разбирацца. Дзеліцеся гэтым відэо, стаўце свае лайкі, калі вы ў бяспецы, і чытайма ды пашыраема беларускую літаратуру, дзе б мы з вами зараз не перабывалі. Наперад. Сергей Прылуцкі ніколі толкам не жыў у Менску. Народжаны і выхаваны ў Берасці. Выпускнік гістфаку, які працаваў на нетыповым для прафесійнага гісторыка месцы на заводзе плітаў «Гефест». Трохразовы пераможца і фіналіст конкурсаў маладых літаратараў, што праводзіў беларускі пэн-цэнтр. Упершыню трапіўся мне на вочы ў доме творчасці «Іслач». Апошняя нарада маладых літаратараў, якую яшчэ ў мінулым стагоддзі, не паверыце, ў 99-м годзе праводзіў саюз пісьменнікаў, тады афіцыйная незабароненая структура. Сергей Прылуцкі запомніўся мне злым, худым і іранічным. З таго часу ён пераехаў у Кіеў, раней, чым гэта зрабілася для беларусаў трэндам. Пераехаў пасля дэфолта, калі не вельмі там і заробіш, але перад масавымі рэпрэсіямі. Перабраўся, можна сказаць, на сустрач свайму шчасцю, бо ажаніўся з выдатнай украінскай паэткай Аленай Сцепаненка, якую таксама любяць і ведаюць у Беларусі, якую радасна віталі на фестывалях памяці Міхася Стральцова. Алена Сцепаненка, жонка, паплечніца,
маці іхнага сына Адама і, не ў апошнюю чаргу, выбітная перакладчыца Сергея Прылуцкага на украінскую мову. 3 апошнія кнігі Прылуцкага, што я трымаю ў руках, выйшлі не ў Беларусі і ніяк не маглі выйсці ў сённяшняй Беларусі. Дыапазон прылуцкага творцы добра акрэсліў культуролог Максім Жбанкоў. Дамо яму слова. Прылуцкага робіць прылуцкім выбуховы мікс кніжных уплываў ад Букоўскага да Хадановіча. Мама, ён і мяне палічыў. Чорнага гумару, бездакорнага вербальнага стылю і вулічнай энергетыкі. Ён адначасова шчыры, стрыманы, лірычны, дваровы, разбэшчаны і далікатны. І дакладна ведае, як разабрацца з усімі гэтымі рэгістрамі. Магчыма таму, што ўсе яны для яго натуральныя. У кожным з абраных раней кніжных фарматаў горка-салодкія мемуары, 90-е forever, саркастычна-эпічны лірычны дзённік, герой эпохі стабільнасці, правінцыйныя панк-гоп легенды, ёпыты і дэгенератыўны слоўнік, ці апакрыфічныя разлікі з радзімай, патрыятызм для чайнікаў, Сергей, як добры лабух, праходзіцца па ўсёй клавіатуры. Пакінем лабуха на сумленне аўтара, але дыапазон сапраўды шырокі, і чым далей, тым шырэйшым у Прылуцкага ён робіцца. Ранняя кніга 90-е forever з'явілася ў 2008 у бібліятэчцы часопіса «Дзеяслоў» і нават зведала цэнзуру, бо занадта радыкальна выглядалі некаторыя тэксты. Напрыклад, фрагменты апакрыфічнага жыццяпіса Магамета. Памятаеце, якраз тады была заваруха з Шарлі Эбдо. І ўжо ў першай кнізе былі правакацыі, быў лірызм і былі спробы спалучыць гэта, заіграўшы на кантрасце. З гэтага кантрасту і вынікала найболей паэзіі. Запрашаю у берасця рубежа стагоддзяў у оптыцы лірычнага героя Сергея Прылуцкага. Рэндэву з краявідам. Ад ранку, калі на Міцкевіча, лістота павольна і велічна, нібы самагубца з даху ці з коміна падае ўніз. Я бачу, як людзі з торбамі, двугорбыя і аднагорбыя, напружана крочаць натоўпамі у рабочы свой парадыс. Міма самотных нарыкаў, светлафораў, сметніц, ліхтарыкаў, на свае гіганцкія фабрыкі, немавед для чаго. Не хапае ім бач арганікі, насалілі ім бач батанікі, усё карціць, пабачыць салонікі, Рым, Парыж, ды вяршыні гор. Хоць не ведаюць ні арабскае, ні японскае, ні гішпанскае, ні ангельскае, ні нямецкае, толькі мані і фак. Выдумляюць якісь канструкцыі, вырабляюць у ложках фрыкцыі, песцяць комплексы да амбіцыі, пераблытаўшы густ і смак. Нехта звыкла капае гароды, росціць дзетак незнанай пароды, мацярыцца на ўладу, багоў ды задуменна чухае бок. Пераспала з іллём у амбары. Дзе вы бралі муку? На базары. Кажуць, хутка тут будуць татары. Местачкова-селянскі лубок. Я ж ад верасня і да верасня бесклапотна блукаю па беразе, пазіраю ў ваду, куды ўлезеш, ды і не вылезеш больш. На абодвух бульварах прасторных, у дварох пастарэлых і хворых, дзе ў дрэваў татальны пострыг, ты, як вож, назіраеш бяздушнай патрыцый, як наўкола лайно іскрыцца, і матыў з ніадкуль бярэцца, як у злодзея нож. Прылуцкі як мала хто рэагуе на навакольную рэальнасць у яе зменлівасці, і ягоныя вершы змяняюцца разам з гэтай рэальнасцю, але таксама як мала хто ён не блытае мастацкае выказванне з усім, што паэзіі не з'яўляецца. З выказваннямі ідэалагічнымі, з публіцыстыкай, калумністыкай, журналістыкай і гэтак далей. Усё тое, што часам хочачы як лепей, аўтары робяць як найгорай, калі добрыя людзі пішуць кепскія тэксты, бо так ім падказвае наіўнае сэрца. Прылуцкі ведае, што пасярэднікам між жыццём, паэтам і чытачом ёсць культура, што кожнае выказванне гэта найперш тэкст і мусіць быць прапушчана праз сукупнасць тэкстаў у свеце. Таму ці не кожны радочак у Прылуцкага вядзе не толькі да рэальнасці, але і да нейкага іншага радочка, які ў папярэдняй культуры ўжо быў.
што ідзе тэкстам на карысць. Так, у 2006 годзе пасля чарговай фальсіфікацыі выбараў у сакавіку, дакладней 19 сакавіка, моладзь паспрабавала стварыць наш Майдан. Ці, прынамсі, маленькае намётавае мястэчка, з'явіліся намёты, якія прастаялі некалькі дзён, аўтару гэтых словаў даводзілася стаяць у ачапленні. Кастрычніцкую плошчу нашы энтузіасты радаснай перайменавалі ў плошчу Кастуся Каліноўскага. Пасля некалькіх дзён разгубленасці сілавікі цынічна ўсё гэта зачысцілі, прапагандысты спрабавалі скампраметаваць у тэлесюжэтах, а наўздагон паляцелі тэксты удзельнікаў і сведкаў. Тады паўстаў калектыўны зборнік, ці можна назваць гэта маленькай анталогіяй, рэпартаж з месца падзеяў, вершы і песні плошчы. Я яго ўклаў, а потым назіраў, як імкліва гэтыя тэксты састарываюць, губляюць актуальнасць. Усе апроч 3 вершаў Сергея Прылуцкага. Можа быць таму, што ён прапусціў сваю пратэсную паэзію, ці, скажам так, паэзію салідарнасці праз узоры сусветнай культуры. Чытаю Прылуцкага. Вайна пачалася ўвечары. Ніхто і не чакаў такога павароту. На плітах падагравалася вячэра, дзеці даглядалі калыханку. Мужчыны моўчкі палілі ў акно у чаканні апошніх навінаў. Вайна была ва ўсіх на вуснах. Яна насцігала цябе ў дарозе, на ранішняй прабежцы ў парку, у чарзе да лекара ў лазні, на рыбалцы і ўласным вяселлі. Але толькі немногія казалі пра гэта ў голас. Вайна была дзіўнай, бо вораг быў невідочным, што блытала многіх. Іх было шмат нябачных жаўнераў, але усіх узначальваў страх. Давайте параўнаем культавы паэт эпохі салідарнасці Збігнеў Герберт і ягоны рапарт з гораду ў аблозе. Увечары люблю вандраваць па рубежу гораду, усцяж граніцаў нашай непэўнай свабоды. Дапраўды няўцям, што горад яшчэ бароніцца. Аблога цягнецца доўга, ворагі мусяць змяняцца, іх не звязвае нічога, апрача прагі нашай загубы. Мы глядзім у твар голаду, твар агню, твар смерці, у найгоршы з усіх твар здрады, і толькі сны нашыя неўніжаныя засталіся. Пераклаў Юрась Бушлякоў. У наступнай, другой беларускай кнізе Сергея Прылуцкага «Герой эпохі стабільнасці» яна выходзіць у Логвінава ў 2013 годзе у серыі «Галерэя Б». Лірычныя прызнанні робяцца яшчэ больш шчымлівымі, а іранічныя гульні яшчэ больш разняволенымі. Узаемасувязь з папярэднікамі захоўваецца, але, можна сказаць, губляе кшталт свайго вучнёўства. Раней лірычны герой Прылуцкага, так бы мовіць, як вучань, далучаецца да высокай лігі ледзі і джентльменаў, папярэднікаў і папярэдніц. Цяпер Прылуцкі як бы сам спрабуе на зуб пробу сусветнай літаратуры, што яму пасуе, а чаго не пасуе для гульняў, чым можна пакарыстацца, а што ўжо можна выкідаваць з параходу сучаснасці. Таму, шаноўныя аўтары, не абражайцеся, калі Прылуцкі скарыстаўся чымсьці ў вас, бо адгэтуль Прылуцкі карыстаецца толькі добрымі узорамі. Пазычыў радочак, вобраз, назву у вас, значыць, вы ёсць у беларускай літаратуры. Чытаем у кнізе, скажам, такія патрыятычныя прызнанні. «Мая нямая Беларусь, ты ляжыш між усходам і захадам, як прастытутка між двума заклапочанымі кліентамі. Твае ногі як шлагбаумы, твой гімн як штучны аргазм. Дасведчаны чытач ажыўляецца, дзесьці ён гэта ўжо чуў». Ну так, славутая вальжына морд і верш у позе пытальніка. У якіх пакутах нас нараджае нашая маладосць? Левая губа Польшчы і правая губа Расеі рассоўваюцца, і нашыя галовы з'яўляюцца з чаго? Але не паспее чытач радасна ёкнуць альбо гнеўна абурыцца, падкрэсліце патрэбнае, як на суседняй старонцы бачыць зусім іншы ўзровень шчырасці і інтымнасці. Цытую бадай што свой улюбёны верш з кнігі. «Гістэрыка – гэта калі ў галаве чыгунны, распалены прас. Калі ты імчыш у мілосным СВ і ведаеш добра, што прас, імгнення ў жыццё ўварвуцца багі і весела выкінуць прэч. Бы мех кантрабанднай палёнай тугі, бы некую лішнюю рэч. Гістэрыка
Гэта калі гаманец кахання крадуць проста з рук, калі ўсяму, чым валодаў канец, калі на мясніцкі круг адчаю падвешаны трызнеш званком і ведаеш, што дарма, калі падступае да горла ком, а сіл пракаўтнуць няма. Паралельна гэтым тэкстам з паэтычнай свядомасці Сергея Прылуцкага нараджаюцца ўжо анансаваны вышэй містер Хайд, Серожка Пістончык. Спачатку як суаўтар сам выдавецкага праекту, Уласік Смаркач, так, гэта не прыдумка, гэта рэальны чалавек-сучаснік, хоць не буду раскрываць ягоныя асобы. Уласік Смаркач і Серожка Пістончык – ёпыты двух маладых нелюдзяў. Тыраж кніжкі ніякі, рэдактары і карэктары былі пасланыя, так і напісана ў выходных дадзеных, калі можна гэта называць выходнымі дадзенымі. З'ява беларускага трасянка моўнага панку, альбо, як вызначыў сам аўтар, праява дэгенератыўнай прозы. Трасянка як яшчэ адзін спосаб усталяваць іранічную дыстанцыю між аўтарам, тым, што ён робіць, і тым, што ён апісвае. Трасянка як эстэтычная выбухоўка, якая яшчэ мацней і надзейней спрацоўвае ў наступнай кнізе «Дэгенератыўны слоўнік», цяпер ужо сам Серожка Пістончык без суаўтарства. Першае замежнае выданне у Беларусі выявілася гэта выдаць вельмі непроста, затое гэта было выдадзена ў Тэрнополі ў выдавецтве «Крок» у 2014 годзе. На той момант Сергей Прылуцкі ўжо цалкам свой ва ўкраінскай артыстычнай літаратурнай тусоўцы. І самі рэаліі, якія аўтар ці то іранічна высмейвае, ці то з замілаваннем архівуе і музеефікуе, яны бадай што агульныя для нашых краінаў. Гэта постсавецкі трэшачок. Пакажу вам некалькі зухаватых абзацаў з іранічнай мініятуры Васильевна. У нашым каўбасным цэху ёсць Васильевна. Не помню, як яе завуць. Ну, усе завуць Васильевнай, і я таксама. Наверно, у яе бацю Васяй звалі. Ці ли гэта клікуха такая? Ну, неважно. Короче, Васильевна і Васильевна. Хіба мала прычын называцца Васильевнай? Можа, яна сама так захацела? Ці ли хто-то падказаў? Або якая памылка ў пашпартным стале случылася? А пячаткам там недосмотр. Короче, Васильевне где-то гадоў 40. Плюс еще 5 спокойно можно накинуть. Васильевна, так яе завуць, женшчына мировая. Калі я прыйшоў у цэх практыкантам, яна адразу ж узяла мяне пад крыло. Мяса яна ўсегда рубіць пад Меладзе, ці ли гэтага, як яго? Абадзінскага. Яна іх абоіх фамільярна называе валеркамі і гаворыць, што іх песня не даюць душы канчаткова ачэрствіцца. Душа ў чалавеке як мясарубка ў кухне, очень нужны і деликатный прибор, часам паўтарае Васильевна. І хоць у Васильевны дома жыве маленькі валасаты кацёнак з гразнай жопай, да мяса яна адносіцца халаднакроўна. Яна не перажывае за свінак, каровак, курачак і вутачак. Для яе гэта проста кавалкі сочнай крывавай плоці. Во як яна иногда загибае. Бывае, так разойдется, что храшчы и сухожилли по всему цеху лётаюць. Васильевна – мастер высшей катэгорыі. Калі б яна нарадзілася ў сярэдневекоўі, то ёй, я думаю, і людзей рубаць даверылі б. Аднак яна нарадзілася ў Іванаўскім раёне. Цяжка сказаць, што лепш. Канешне, там размах быў пашырэй, і прафесія ў большым пачоце. Але Васильевна не такая. Яна ніколі ні аб чым не жалее. Яна аптыміст. Бо як гэта так, забіваць жывотных і не быць аптымістам? Яна дародная і цвёрдацелая, як гаварыцца, кроў з малатком. Васильевна романтык, прычым з большой дорогі. Летом мы ўсегда ходзім на шашлыкі і гарэлку. І хто, вы думаеце, глаўны павадыр? Ага, Васильевна. Мы там п'ем, паём частушкі. Васильевна згадвае былое. На прыродзе яна нам позволяе прыставаць да сваёй дачушкі Анжэлкі. Анжелка не очень красивая, але очень простая. А калі чалавек простый, то и люди до яго тягнутся. Вось и мы обычно тягнем Анжелку ў кусты. А Васильевна шчурыць левое вока и весело грозить пальцем. И она хорошая мама, бо знае, что Анжелку мы ў обиду не дадим. Бо мы ж мужики, а не два пальцы. Мы з Володькам ходим по средах и суботах у качалку, каб стать яшчэ мужикастей. Бо без силы Анжелку и не оборонишь, и в кустах не порадуешь.
Нарэшце апошняя на сёння выдадзеная ў Беларусі кніга Прылуцкага, кніга «Містыфікацыя» з выдуманым аўтарам, паўночна-карэйскім паэтам Кім Джун Хо, кніга «Патрыятызм для чайнікаў». 8 гадоў таму параўнанні з Паўночнай Карэяй здаваліся перабольшанымі. Сёння не ведаеш, што рабіць, сумна смяяцца ці здзіўляцца празорлівасці аўтара. Міжнародны фестываль акупацыі. Шаноўнае таварыства, кажа вядоўца добра пастаўленым да сценкі голасам. Шчыра вітаем вас на вашай зямлі. Ад банкетнага століка адмыслоўцаў анексіі чуюцца бурныя апладысменты. Дазвольце аддаць вам даніну не толькі павагі. Мармыча вядоўца, на сцэну выходзяць дзеўкі з хлебам і соллю. Тым часам агенты спецслужбаў у кутку падымаюць ціхенька фужэры з шампанскім, зачарговыя зорачкі на пагонах. На галёрцы, простай публіцы, раздаюць сцяжкі ў шырокім асартыменце, плюс пайкі ў падарунак. Далей выходзіць да мікрафона жывы класік у жанры трагедыі. На адным плячы дзяўчынка, на другім аўтамат. Потым слова даюць экзальтаваным ветэранам, ніяк не старэюць іх душы. А цяпер, кажа нарэшце вядоўца, галоўная частка мерапрыемства – гала-парад калабарантаў, плюс разынка фэсту ў фінале, святочны расстрэл незгодных. Як вам такая містыфікацыя? Калі надрукавана ў 2016, а можа быць у 2020, 22, 24? Або зусім кароткая мініатура. Шчасця. Бачыў яго толькі на фотаздымках. Нават там. Дрэннай якасці. З 2017 года Прылуцкі супрацоўнічае з кіеўскім выдавецтвам «Люта справа». З выдавецтвам, якое да поўнамаштабнай вайны актыўна падтрымлівала і друкавала беларускую літаратуру. Друкавала як білінгву ў арыгінале і в украінскіх перакладах. Так з'явілася падрыхтаваная украінскім паэтам-перакладчыкам і сябрам Беларусі Вячеславам Левіцкім вялікая анталогія паэзіі бумбамліту. Так, трохі раней з'явілася, так бы мовіць, дзіцячая кніга, калі Сергей Прылуцкі паспрабаваў сябе ў ролі, так бы мовіць, дзіцячага паэта. Далоў дарослых па-беларуску або геть дарослых па-украінску. З паралельнымі украінскімі перакладамі, вядома ж, выканала Алена Степаненко. Кніга, дзе заўсёдная для аўтара іронія, гарэзлівасць, часам самаіронія, часам правакацыя пранікаюць на тэрыторыю дзіцячай літаратуры і робяць гэтую літаратуру не зусім дзіцячай. Так што журы літаратурнай узнагароды імені цёткі, якая ўручаецца якраз за дзіцячую літаратуру, добра такі чухала патыліцу, падтрымліваць ці не падтрымліваць такія кнігі. Сергей зрабіўся шорт-лістарам, але не перамог. З іншага боку, іранічная, разняволеная, хуліганская дзіцячая літаратура патрэбная як глыток свежага паветру, бо на тэрыторыі літаратуры для дзяцей у нас усё часам здаецца найбольш кансерватыўна і рэгламентавана. Суцэльная маралістыка, далекаватая ад рэальнага жывога жыцця. А тут такое, параўнайце, смелы татка. Мы гулялі сёння ў садзе і сустрэлі дрэнных дзядзяў. Кароткія прычоскі, у роце папяроскі. Першы дзядзя татку кажа: «Дай рубель, бо ў вока ўмажу». Тата усміхнуўся, рукою размахнуўся, раз, і дзядзя ўпаў на траўку. Два, другі запоўз пад лаўку. Тата мой найлепшы, хоць і піша вершы. Далей бачым, два бамжаткі грэюць пад кустамі пяткі, сінія наколкі, брудныя саколкі, сыплюць густа мацюкамі і махаюць пісюнамі. «Гэй!» – крычыць ім тата, «харэ псаваць нам свята». Толькі тыя за нажы, татка іх. «Ты дышч! Жых! Жых!» – грозный быццам хмара, хоць і ў акулярах. «Калі трошкі падрасту, сам сюды гуляць пайду». Смелы і прыгожы, бараніць прахожых. Праўда ж, не проста іранічна, але і самаіранічна. Тата мой найлепшы, хоць і піша вершы.
А яшчэ вельмі своечасова намацаная паэтычная інтанацыя і у пэўным сэнсе паэтычная мараль. Бо ўжо хутка і ў нашым беларускім і ў сергееўскім украінскім свеце з'явяцца не дзіцячыя гопнікі, якія кепска разумеюць словы, тым больш добрыя ветлівыя словы і рэагуюць толькі на мову сілы. Так бы мовіць, добрае слово і Сміт энд Вессон дзейнічае лепей, чым проста добрае слово. Але даўно пара разгарнуць перад вамі кніжкі, якія я прынёс. Гіброіды, вершы мірных, ваенных і постапакаліптычных часоў, як даў падзагаловак сам аўтар. Кніга, якая мусіла б з'явіцца на некалькі гадоў раней, яшчэ да паўнамаштабнай вайны і яшчэ да беларускіх рэпрэсій. Кніга, якая мусіла з'явіцца яшчэ ў Беларусі ў выдавецтве Ігара Логвінава, але штосьці перашкодзіла. Але лепей позна, чым ніколі, тым больш сёння мы чытаем гэтыя вершы інакш, з мудрасцю, з досведам 20-го і 22-го. Увесь, на першы погляд, прыдуманы аўтарам апакаліпсіс і постапакаліпсіс сённяшняга нашага досведа выглядае не такім ужо фантасмагарычным і ўзятым з нейкай касмічнай столі. Нешта аўтар відавочна прадчуваў, рэагуючы на тое, што згушчалася ці то ў беларускім, ці то ў кіеўскім паветры, у непасрэднай блізкасці да паэта і яго ўжо не столькі лірычных, колькі іранічных герояў. Пра што гэта? Каляда, каляда, на мяжы стаіць арда, у сталіцы чэрці. З Новым годам, дзеці. Частку з гэтых вершаў можна было б назваць баемнымі, каля літаратурнымі і каля мастацкімі. Вершы радасныя жыццепісы пражыгальнікаў і пражыгальніц з жыцця дзесьці там на мяжы будучай сусветнай катастрофы. Другая частка гэтай кнігі відавочна замяшаная на сюррэалізме. Да паэтычнай вечна бухой баемы дамешваюцца робаты, біяробаты, мутанты, касмічныя прыхадні, карацей, усё тое, што дало падставу аўтару назваць кніжку гіброідамі. Якая вайна? Гібридная вайна 14-го года, такія, так бы мовіць, і персанажы. Яшчэ некалькі гадоў таму гэтыя тэксты, а якраз тады яны і пісаліся, падаліся б чорнай іранічнай фантастыкай, а сёння з сумным досведам усяго, што выявілася магчымым у 21 стагоддзі, часам думаеш, можа быць магчымае і такое. 2516 год. Сустрэча выпускнікоў. Здароў, Віталя, Олег, бонжур, Віолетта. Чаму сядзім, не бухаем, чакаем Гену? Гена ж загінуў яшчэ на 6-й сусветнай, калі зулусы спалілі Маскву і Вену. Артуру пашанцавала. Цяпер ён робат. Купіў сабе хутар у лесе, зліўся з прыродай. Анжэля адрэзалі нос і прышылі хобат. Анжэла заўсёды была ахвяраю моды. А хто памятае Артёма, шестерку і суку? Зрабіў сабе клонаў, заселі ў гарвыканкаме. Ва ўсіх вельмі спрытныя вочы, язык і рукі. Праўда, як і раней, праблема з мазгамі. Наташа ў стрыптызе, Маша і Даша ў Гринпісе, дзяўчаты яшчэ са школы любілі жывёлаў. Антон падхапіў у міжгалактычным круізе неведамы вірус. Цяпер ён жаночага полу. Настаўніца першая наша, Ілона Пятроўна, доўга хварэла, памерла і стала зомбі. Біялагіца здымаецца ў мікрапорна. Бачылі б вы, што там вырабляюць мікробы. Гады пралятаюць, як НЛА, незаўважна. Хто памятае выдатніцу Караліну? Жыве з гуманоідам, мужу скафандры вяжа. Раней такое бачылі толькі ў кінах. Не знаю, як вам, а мне жывецца шчасліва. Па вуліцах ходзяць расліны і дрэвы-мутанты. Дарэчы, праз месяц жанюся на грушы з асінай. Усіх запрашаю на гэта страшнае свята.
Разам з тым, пры ўсіх гіпербалах і фантастычных элементах найбольш пранізлівымі, актуальнымі і страшнымі выглядаюць пазнавальныя, так бы мовіць, рэалістычныя вершы. Напрыклад, вершы пра перасячэнне украінска-беларускай мяжы. Да рэпрэсій і паўнамаштабнай вайны украінскі грамадзянін Сергей Прылуцкі рэгулярна прыязджаў у Беларусь. Падарожжа – экзістэнцыйная прыгода. Падарожжа, якое ёсць не проста вандроўкай у прасторы, але і блуканне ў часе. Не тое, каб лірычны герой Прылуцкага мае нейкія ілюзіі што да Украіны, але, трапляючы ў Беларусь, правальваешся проста ў экзістэнцыйны калодзеж, дзе без беларускіх класікаў не разабрацца. Вось вам, дарэчы, барадулінская тэма. Трэба дома бываць чысцей. Трэба дома бываць не госцем. Як там далей? Лірычны герой Прылуцкага і ягоны аўтар карэктуюць. Ад бухла ў башцы вядзерка болю. Правадніца Валя, памажы. Цягніком плацкартным Кіеў, Ковель, сунуся да роднае мяжы. Там мяне сустрэне мытнік строгі з вусамі і бэджам Анатоль. Аднакурснік мой, мужик нічога, праўда, не ўжывае алкаголь. Трэба прыязджаць дамоў нечаста, каб цябе там называлі госць. Быць хоць трошкі не сваім. Прыкрасна, нешта ў гэтым вусцішнае ёсць. Бессардэчна родны кут вітае, танчыць энергічна крыжачок. Радасна ў абдымках зачыняе, зазірае ў сэрца праз замок. Ад шалёнай, як радзіма спёкі, плавяцца шкарпэткі і мазгі. Еду з глузду, ехаць недалёка, і квіток туды недарагі. Дарагія сябры, тыя з вас, хто насуперак сумным рэаліям яшчэ не згубілі магчымасць вандраваць з замежжа ў Беларусь і назад, вазьміце на ўзбраенне як падарожную мапу. Вось жа гіброіды, трохі прыпозненая, але вельмі своечасовая і актуальная кніга, выдавецтва мяне няма. Звярніце ўвагу на апісанне пад відэо. Лінк, як набыць там. Кніга, якая з'явілася на 3 гады раней, яшчэ ў 21 годзе, але напісаная была пазней па гарачых, па вельмі гарачых слядах. Самая сур'ёзная на момант 21-га кніга Прылуцкага. Кніга, калі здавалася б, з намі адбываецца такое, што горш ужо немагчыма сабе ўявіць. Вось гэтае горш немагчыма аўтар спрабуе сфармуляваць, а часам яшчэ і згусціўшы фарбы. Найбольш моцна ўражваюць як бы сухія пералічэнні, як інтэрнэт-навіны, як зводкі з рэпрэсіямі, як факты, да якіх няма чаго дадаць. З паэмы «Мус» або «Данте не выходзіць з комы». Марыя, 25 гадоў, выйшла ў краму. Разрыў маткі, шматлікія гематомы. Олег, 48 гадоў, парушэнне грамадскага парадку, струс мозгу, адслаенне рагавіцы, ампутацыя фалангаў пальцаў. Вікторыя, 41 год, выйшла на балкон, кулевое раненне ў жывот. Кроў булькае, як магма ў вулкане. Надзея, 23 гады, танчыла пад вадамётным фонтанам. Пракурор просіць 8 гадоў турмы. Андрэй, 17 гадоў, механічнае пашкоджанне прямой кішкі падчас допыту. У мамы інфаркт, бацькі няма. Яшчэ нядаўна такую паэтыку называлі гіперрэалістычнаю. Хоць сёння, гледзячы на нашы рэаліі, пачынаеш сумнявацца ў дарэчнасці гэтага дадатку гіпер. Здаецца, чалавечая фантазія, колькі не згушчай змрочныя фарбы, не паспявае за жыццём. Вось вам загалоўная паэма «Эўрыдыка не азіраецца». Памятаеце гэты міф? Арфей спускаецца ў пекла па сваю мёртвую жонку Эўрыдыку, каб вырваць яе з кіпцюроў Плутона, вывесці яе на паверхню, але нешта пайшло не так, ён мусіў не абарочвацца, не азірацца, але азірнуўся. Сергей Прылуцкі ўжо не першы раз звяртаецца да гэтага міфу. Сярод яго ранняй паэзіі ёсць верш «Арфей» пра прыгоды яшчэ ў мінулыя постсавецкія часы на
памежна-мытным пераходзе між Берасця і Тэрасполя. Таксама тыя яшчэ экзістэнцыйныя прыгоды, але сёння згадваюцца як вегетарыянскія часы. Бо ад таго, што апісваецца ў гэтай кнізе, Эўрыдыка не азіраецца, у чытачоў даслоўна могуць устаць валасы дыба. Эўрыдыка у белым фунікулёры, залітым па самыя костачкі крывёй, падымаецца ў рай, стаіць на каленах. Попел валасоў яе сыплецца на падлогу. Там, унізе яе доўга дапытвалі, вырывалі пазногці, білі цяжарную ў жывот, перш чым адпусціць у новы дом мужа. І крышачку далей. Я выйшаў на вуліцу. Ты выйшла на вуліцу. Яна выйшла на вуліцу. Пасма чужых валасоў зачапілася за падэшву. Апроч некалькіх вялікіх паэм у кнізе параскіданыя і маленькія вершы. Адзін з іх прывітанне Яцыку Качмарскаму, таму самаму аўтару муроў, але яшчэ і культавай нашай клясы. Як бачыцца феномен пакалення вачыма беларускага 20-го году. Глеб – кадэбіст, Олег – ідэолог. Я для іх цяпер проста вораг. Сярога памёр ад смутку і п'янак. Даўно дальнабоіць у Польшчы Франак. Руслан працуе ў вясковым клубе. Тоня з рускім мірам у шлюбе. Алена аб'ехала большасць свету. Красуня Наташка, зорка Мінету, цяпер працуе ў мясцовай ментуры. Туды ж пайшоў жартаўнік наш Юра. У Галі ўжо дзеці сталага веку. Димон – бізнесмен, Валера – у ЖЭКу. Улад актыўна не любіць уладу. Света з'ехала ў Эміраты. Куды завядуць нас гэтыя сцежкі? Каму і чаго чакаць у фінале? Калі ўсіх нас сюды нараджалі? Адказаў нікому, на жаль, не сказалі. Ці пакідае такая паэтыка, а галоўная такая рэальнасць, што яе спараджае прастору для смеху? Так, але гэты смех згушчаецца злобаю і робіцца сатырычным. Я ўжо цытаваў вам раннюю кнігу «Герой эпохі стабільнасці». Вось вам верш «Герой эпохі нестабільнасці» з героямі нашага часу, амапаўцамі, красаўцамі. Што робіцца пад іхнымі чэрапнымі каробкамі? Тэарэтычна можна было б дапусціць наяўнасць мозгу, але можа быць па-рознаму. Адна галава у аўтазаку добра, а 3 яшчэ лепей. Дагэтуль сістэма не давала збой. Я бараніў балаклаве нашыя скрэпы. Жонка з дзецьмі пойдуць у пекла са мной. Перад сном лічу і ем авечак, уяўляючы, што я воўк. Мая зброя яшчэ не давала асечак. Моя мама даўно закрыла рот на замок. Займаемся з калегамі цяжкім спортам. Трэнуемся на жывым матэрыяле. Мой прэзідэнт яшчэ тая морда. Але ж і мы са знешнасцю не падкачалі. Б'ем рабацяг, дзяцей, пенсіянераў, паэтаў. Калі што, завязем новых. Унукам распавяду потым пра гэта. Але не ўсё. Хопіць з іх і паловы. Не стамляюся паўтараць, як гэта быць дзецьмі і унукамі такіх людзей. Альбо што гэтыя людзі потым. Бог з намі, Бог з Гаагскім судом, перад якім яны, безумоўна, будуць адказваць, але што яны скажуць уласным дзецям у сваё апраўданне. Але гэта выходзіць па-за межы сённяшняй тэмы. Вернемся да Прылуцкага і ягоных кніжак. Дастаю найнавейшую з цэлафанавай упакоўкі. Так выглядае берлінская серыя «Хохрот Мінск», ініцыяваная паэтам Дмітрыем Строцавым, паэзія, якая не магла быць надрукаваная ў Беларусі, кнігі, якія аб'ядноўваюць галасы пратэсту і салідарнасці, галасы тых, хто застаўся ў Беларусі насуперак усяму, і тых, хто былі вымушаныя з'ехаць. Серыя, да якой далучыўся адзін украінскі голас, Сергій Жадан у маіх беларускіх перакладах. Серыя, у якой цяпер ёсць голас Беларусі і адначасова Украіны. Кніга з
назвою, якая разрывае вядомы фразеалагізм. Нічога страшнага, любім мы казаць дарэчна і недарэчна. Нічога не страшнага, называецца найнавейшая кніга Сергея Прилуцкага. Вершы, якія пісаліся на пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі в Украіну, вершы, якія пісаліся жыхаром Бучы, што перажыў гэтыя першыя дні ўварвання расійскіх войскаў, што прагнулі заняць Кіеў і супыніліся якраз у Бучы. У Бучы і іншых прыгарадаў, дзе здарылася немагчымае, здавалася б, у 21 стагоддзі варварства, з расстрэламі, масавымі згвалтаваннямі, непахаванымі трупамі, з цынічным марадзёрствам ды іншымі праявамі нечалавечых паводзін. Напрыклад, прыхадні увайшлі ў чужыя кватэры. Не ведаю, як яны паводзяцца ва ўласных расійскіх кватэрах, але чужыя украінскія яны максімальна загадзілі. Адным з тых, хто на кароткі час пакінуў сваё жытло, а потым вярнуўся і пабачыў сліды, што засталіся ад акупантаў, быў якраз Сергей Прилуцкі. І ўся гэтая брутальнасць у кнізе ёсць. Але ёсць і кранальная бездапаможная шчырасць, найчысцейшы лірызм, бо яшчэ адна трагедыя, якую перажывае лірычны герой, гэта разлука з сям'ёю. Калі жонка, каханая жанчына і маленькі сын Адам мусяць з'ехаць, а сам лірычны герой мусіць застацца. Першая частка і, так бы мовіць, касцяк кнігі – гэта якраз лісты. Лісты таты да маленькага Адама. Лісты, якія па вялікім рахунку адресаваныя аднаму чытачу. Але пабочным эфектам таго, што тата адначасова і выдатны паэт адразу дзвюх краінаў, ёсць тое, што цяпер іх можам чытаць мы. Вершы без фільтру паліткарэктнасці. Вось зараз працытую, а потым YouTube будзе баніць. Бачыш дом наш з бруднымі слядамі. Мы тут колись весела жылі. Лепш бы ты не ведаў іх, Адаме. Ёсць такія людзі, маскалі. Гэта з 3-го ліста да Адаму, альбо у наступным 4-м. Пачварны час нанёс табе дароў ад племені падступных маскавітаў. На гэтым фоне яшчэ мацней дзейнічаюць, можна сказаць, даслоўна прашываюць цябе на вылёт тэксты, дзе дыхае не столькі ненавісць, колькі любоў. 7-й ліст Адаму. Сыне мой, маленькі пілігрыме, у іншы край, закінуты вайной, больш, на жаль, не будем мы такімі, вечна бесклапотнымі, дурнымі, вечарамі, зорна-залатымі. Год мінуў, як я ўжо не з табой. Не спявае больш твая вавёрка, смеццевозы з мышкамі ў журбе. У двары тваім пусцее горка. Выехалі усе твае сяброўкі пад халоднай, адзінокай зоркай. Тата зноў сумуе па табе. Сусвет, які яшчэ учора меў нейкія падпоркі, фізічныя, псіхалагічныя, у адначассе рухнуў, і ўсё складаней заставацца ў ім сабой, ўсё складаней не звар'яцець. Як топішся за брытву схопішся, кажа нашая фразеалогія, такімі спосабамі схапіцца за брытву ці то за саломінку. Ёсць, скажем, танга з курткай. Лірычны герой танчыць з адзежай каханай жанчыны, не маючы побач яе, але адзежа захавала нейкі пах, нейкі водар. І гэта ўсё, што на сёння яму засталося. Пусты рукаў, нібы твая рука, кладзецца на плячо, гучыць сірэна, чыгунка ўдалечы шуміць, нібы рака, і б'ецца сэрца пад ваўняную кішэні. Або іншы спосаб будавання гэтых псіхалагічных падпорак, адвечная, спраўджаная часам у Прилуцкага стратэгія дыялог з сусветнай культурай. Недзе сярод радкоў з'яўляецца Пауль Цэлан з фугаю смерці. Дзесьці Алесь Разанаў з вобразамі ваяра і сейбіта. Лірычны герой прымярае будучы лёс свайго сына Адама на якую з гэтых роляў. Дзесьці побач з'яўляецца мексіканскі набеліст Октавіо Пас з ягоным культавым вершам «Абарваная элегія». «Абарваная элегія» з рэфрэнам «Я зноў успамінаю нашых мёртвых». Украінска-беларуская генерацыя Сергея Прилуцкага, пакаленне, што
таксама мае каго ўспамінаць. Я успамінаю нашых мёртвых зноў і зноў. Іхнія дотыкі, рукі, дыханне, нябачныя плывуць, плывуць, плывуць у памяці знікомым акеане. Хто там парупіцца пра іх і хто пра нас? Без іх нам тут так вусцішна і пуста. Так немагчыма, бо сказаць бывай уже, на жаль, ніколі не паспее. Як мама смерць хвалюецца дарма, бо ахіне ўсіх сваёй неласкай. Яго, яе і іх ужо няма, няма, няма. Не выбегчы па хлеб на пару хвіляў, не пазвінець ключамі ля дзвярэй, не скінуць боты, не зірнуць у люстра, будзённа крыкнуўшы з парогу: я ўжо дома. Альбо гіперрэалістычныя бучанскія тэксты, якія зусім побач з папярэдняю кнігаю з беларускімі жорсткімі апісаннямі рэпрэсій і іх наступстваў. Там, у суседнім пад'ездзе, у жытле барахлом набітым, жыў марадзёр Мікола. Няма больш яго. У вітальні бязлюднай стаіць скрадзены прынтер, будзе на чым родным раздрукаваць пахаронку. А там мы лавілі рыбу. Цяпер маскалі тут ловяць людзей. Тыднямі трупы ляжаць на падворках. Пахне вясной і гарэлым мясам. А жывая прырода, як можа. Між будынкаў ходзіць звар'яцелая бабулька і просіць кожнага: учора я памерла, закапайце мяне па-людску. Беларускі паэт Сергей Прылуцкі не быў бы украінскім грамадзянінам, каб з ягоных вершаў не вынікала аптымістычная перакананасць, што ўсё скончыцца добра, што цемра адступіць і будзе пераможаная, што разлука скончыцца і шчаслівая сустрэча адбудзецца. Разам з тым ёсць і цвярозая думка, што ўсё ў свеце паўтараецца і зло нікуды не знікае, што горкую кашу давядзецца расхлёбваць яшчэ доўга і украінцам, і беларусам, што пакаленне дзяцей, пакаленне сына Адама будзе паўтараць сумны лёс сваіх бацькоў і разбірацца з наступствамі сённяшніх трагічных часоў. Бо надзея на лепшае аказалася марнатраўствам. Прыйшоў настаўнік гвалту. Колькі ён быў тут дагэтуль? Невідушчы, мае вялікі досвед і кулю для кожнага з нас, для сёстраў вашых, Вітольдзе, Рамане, для сына твайго, Марыя. Вось жа голас любові і пяшчоты сярод ненавісці, вобраз дому сярод нашай татальнай бездомнасці і жыццёвай неўпарадкаванасці, а яшчэ голас рэдкай адэкватнасці і аб'ектыўнасці у нашай суцэльнай звярэлай звар'яцеласці. Можа быць таму, што кожную беларускую праблему Сергей Прылуцкі можа пабачыць украінскімі вачыма і наадварот. Яму няма чаго дзеліць у сваім сэрцы між Украінай і Беларусі. Кніга, якая можа быць тэрапеўтычным чытвом як для нас, беларусаў, так і для нашых сяброў украінцаў. Запрашаю, у выдавецтве Хохрот працуе сайт, спасылка пад нашым відэа. Вось жа спроба накід творчага партрэта паэта, кароткая прэзентацыя трох яго найнавейшых кніжак. Спадзяюся, ўсё, што я вам паказваў, гэта маленькая частка ў параўнанні з тым, што Сергей Прылуцкі яшчэ напіша, а мы з радасцю, з цікавасцю яшчэ прачытаем і адкрыем для сябе. Вось жа, дзяліцеся гэтым відэо, калі вы ў бяспецы, і незалежна ад гэтага, дзе б мы не былі, будзьма з літаратурай, будзьма з паэзіяй, падтрымліваем Украіну і жывем дзеля Беларусі нашых мараў. Слава Украіне і жыве Беларусь!